Нарадзіўся 15 красавіка ў вёсцы Новасёлкі Бялыніцкага раёна Магілёўскай вобласці. З ранняга дзяцінства яго захапляла мастацтва. Пасля школы ён і паступіў у бабруйскае мастацкае вучылішча, дзе ўжо за час вучобы атрымлівае свае першыя ўзнагароды. У 1989 годзе скончыў Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут аддзялення скульптуры. Яго дыпломнай працай быў помнік Нікалаю Гусоўскаму. У горад Гродна Уладзімір Панцелеев трапіў па размеркаванні. Яго заўсёды цікавіла тэма гарадскога інтэр'еру. Невялікія скульптуры, каля якіх можна прысесці на лавачку, сфотаграфавацца, якія можна пацерці за нос, палец ці грудзі і верыць, што жаданне спраўдзіцца. Яны ажыўляюць горад, надаюць яму цеплыню, утульнасць і сучаснасць. Каля парку Жалібера знаходзіцца вядома ўсім скульптура мужчыны. Гэта Жан-Эмануэль Жалібер, французскі батанік, натураліст і хірург. У яго гонары названы гарадскі парк, на месца якога навуковец заклаў Гродзенскі каралеўскі батанічны сад. Скульптуру Жалібера адкрылі ў ліпені 2007 года. А гэта гараднічанка, самая рамантычная скульптура. Доўгавалосая дзяўчына, якая прысела над берагам аднайменнай рэчкі правага прытоку Нёмана, які праходзіць праз парк Жалібера. З глыбокім сэнсам кампазіцыя «Вернасць». Раней яна называлася «Птушкі на вадзе». Гэта грацыёзныя лебедзі, якія паказваюць адданасць адзін перад адным. Яна была ўсталявана ў 2008 годзе на спецыяльна вырабленым пантоне. А ў 2009 годзе Уладзіміру Панцелееву ўдалося ўсталяваць у цэнтры Гродна самую маленькую сваю скульптуру, якая стала сімвалам турыстычнага Гродна – бронзавая жаба-падарожніца. Калі пацерціць літару «І» на капелюшы і пакласці ў шкатулку манету, загаданае абавязкова збудзецца. Каля ваданапорных вежаў Касі і Басі, дзе зараз знаходзяцца мастацкія майстэрні, сядзіць кот, там жа дзве каменныя птушачкі. Яго скульптуры становяцца цэнтральнай славутасцю гарадоў, як, напрыклад, фігура воўка вулкавыску або святы Губерт з аленем, які з'явіўся нядаўна ў Гродні, выкананы ў бронзе і граніце і ўжо заваяваў сэрца турыстаў і жыхароў горада. Размясціўся па вуліцы Савецкай, змяніўшы сабой скульптуру драўлянага турыста. Уладзімір Іванович пакарае сваёй творчасцю не толькі беларусаў. Яго работы экспанаваліся на выставах у Расіі, Германіі, Галандыі, Польшчы, Італіі, Партугаліі, Літве, Латвіі і Францыі. На сваім творчым шляху атрымаў немало ўзнагарод. У 2009 годзе вынесены ў кнігу славы горада Гродна за высокія дасягненні ў развіццё дэкаратыўнай і манументальнай скульптуры.